Я учора быў таксама на прэзентацыі, і вось тое, што паўтаралася не аднойчы, дзеля чаго гэты універсітэт, гэта каб мы вучыліся думаць, каб мы набывалі веды, каб мы лепш спазнавалі свет вакол нас і лепш разумелі Беларусь, і думалі Беларусь. І я прыгадаў канец 18 стагоддзя, эпоху асветніцтва, калі вось апафеоз гэтай упэўненасці чалавека, што ўсё можна зразумець, ўсё можна спасцігнуць разумова і ўпарадкаваць свет рацыянальна, прадумаць. Вот мы гаворым пра тое, што трэба думаць Беларусь, а тада лепшыя головы думалі пра тое, як думалі пра свет, як яго зрабіць лепш. Мы ведаем, што пазней была вялікая французская рэвалюцыя, і чым яна скончылася. І чарговая гэта ілюзія альбо спроба чалавека зразумець тое, што адбываецца навокал, но яна скончылася такім маленькім крокам, і гэты крок скончыўся фіяска, і адбыўся наступны крок, а наступным крокам была эпоха рамантызму, калі на змену разумоваму спазнаванню, спасціжэнню света прыйшло спазнаванне пачуццёвае, бо рамантызм ён якраз абсалютна адвяргаў гэтую рацыю і будаваў сваю гэтую канцэпцыю на пачуцці, перш за ўсё, на эмоцыях. І ўсё наступнае стагоддзе, 19-е, нягледзячы на тое, што адбываліся навуковыя нейкія адкрыцці, і вельмі значныя, і адбывалася капіталізацыя, і ўзнікалі новыя сацыяльныя адносіны, але ў мастацтве панаваў рамантызм. І менавіта ў гэты час паўсталі нацыі, вось так, як мы іх разумеем цяпер. І я думаю, што каб не было гэтага... Што? Так, ну это уже в наступным стагоддзе, я памятаю, гаспадар Мацкевіч. І вось нацыі проста, я думаю, што вось такі феномен, як нацыі, у сучасным разуменні, відаць, не паўсталі, каб не ўключыўся гэты эмацыйны чыннік у дзейнасць людзей, чалавецтва. І цяпер, калі мы спрабуем думаць Беларусь, альбо зразумець Беларусь, зразумець, хто мы такія, я думаю, што вось гэты момант эмацыйны, пачуццёвы і рацыянальны ў нечым, ён неабходны, як кампанент гэтага спасціжэння і разумення, хто мы такія. І таму моя прапанова і школа, гэта школа дызайна. Дызайн, як мы ведаем, гэта від мастацтва, прычым від мастацтва сінтэтычнае, розніца ад іншых відаў мастацтва, што ён не зусім мастацтва, ён мае шмат элементаў з розных дысцыплінаў. Гэта я не ведаю, механіка, гэта канструктарская праца, гэта навука, і гэта таксама мысленне, бо дызайн немажлівы без метадалогіі мыслення, і ў гэтым сэнсе ён вельмі блізкі да школы метадалогіі, нават наколькі я ведаю, што некаторыя метадолагі яны сышлі ў свой час у дызайн і распрацавалі тое, што там называецца функцыянальны аналіз, такая дысцыпліна і гэтак далей. Такім чынам, мне падаецца, што дызайн, калі мы гаворым пра мастацтва, то гэта такі сур'ёзны і зручны інструмент дзеля таго, каб думаць Беларусь, спазнаваць яе, разумець яе, адчуць яе. І нават робячы наступны крок, гэта інструмент, які можа мяняць свет вакол нас. Бо калі так паглядзець таксама на дызайн, дызайн гэта адзіны від мастацтва, які наўпрост мяняе свет вакол нас. Бо ўсе астатнія віды мастацтва, яны гэта робяць праз ретранслятор. Мы ведаем гэтую славутую цытату, нам не дано предугадаць, как слово наше адзавецца. Можна напісаць геніяльны твор, невядома, што далей з яго выйдзе, які будзе вынік, пазітыўны, негатыўны, аўтар сам не ведае. Дызайн, ён абмяжоўваецца меншымі задачамі, можа быць, такімі больш прыземленымі, але вырашае іх. Ён можа арганізаваць прастору, ён можа палепшыць прастору, ён можа палепшыць якасць жыцця. Мы знаходзімся зараз у памяшканні, і нам тут, мала таго, што тут шмат цікавых людзей і прыемных, тут проста добра арганізаваная прастора. І нам гэтай прасторы добра. І вось прыклад, як дызайн мяняе жыццё проста канкрэтна і наўпрост.
І калі яшчэ далей разважаць і аналізаваць, чым зараз займаецца дызайн, то дизайн сегодня, видать, на мою думку, может быть, это потому, что я занимаюсь дизайном, мне так хочется думать. Мне подается, что дизайн, видать, найбольш популярны на сёння менавіта від мастацтва. Ну, от пацесню, скажем, такі значны від дзейнасці, як рок-музыку, якая ад канца 60-х, нават ад пачатку 60-х, просто мяняла светапогляд усяго чалавецтва, праз маладое пакаленне. То мне зараз здаецца, што зараз якраз дызайн займае такую пазіцыю, і гэта натуральна трэба выкарыстоўваць, і нельга упускаць такой мажлівасці. І дызайн пранікае ва ўсе сферы мастацтва, і нават не толькі мастацтва. Мы ведаем, што уже існуе нешта такое, як там аўдыёдызайн, дызайн пранікае ў музыку, дызайн пранікае в архітэктуру, архітэктура фактычна робіцца дызайнам. Бо ўжо ніводны буйны архітэктар не робіць свае гэтыя праекты, свае будынкі без прадуманай стылістыкі, без праектаў сярэдзіны памяшканню. Фактычна гэта дызайн. А ўжо гэтымі канструктыўнымі пытаннямі займаюцца абсалютна іншыя распрацоўшчыкі. І часам гэтыя распрацоўшчыкі гэта кампутары проста, куды ўкладаецца задача, яны проста ўсё гэта. І дызайн робіцца таксама часткай палітыкі, бо, скажам, у краінах з такой прасунутай дэмакратыі, калі нешта трэба ў гэтым рэгіёне змяніць да лепшага, і мясцовае самакіраванне вырашае, што нам трэба нейкім чынам ажывіць, нам трэба, каб наш горад прыехалі турысты, каб у нас запрацавала нейкая індустрыя і так далей, то запрашаюць тады дызайнераў. І яны проста комплексна вырашаюць гэтую задачу. Так што, мне здаецца, што не ведаю, як заўтра, сёння дызайн это такая вельмі актуальная дысцыпліна. Чым мы будзем займацца на гэтых занятках? Натуральна, што за 19 гэтых гадзінаў немажліва не тое, што навучыць дызайну, а тут проста брацца было б наіўна. І гэты курс ён разлічаны на непрафесіяналаў, на неспецыялістаў, на дызайнераў, з тым, каб паспрабаваць зноў-такі разам. Гэта будзе вельмі важна, што шмат якія пытанні мы будзем шукаць з вамі разам. На некаторыя пытанні ў мяне няма адказу. Альбо я ведаю адказ, але хацеў бы, каб ён яшчэ раз нарадзіўся разам. Фактычна, я б хацеў, каб у выніку паўсталі такія падрыхтаваныя, прафесійныя спажывальнікі дызайну. Людзі, якія ведаюць, гэта як віно, як кухня, што можна проста взяць это, залезть горла, а можна в гэтым разбірацца. Гэта значна больш цікава. Тое ж самае са стравамі. Тое ж самае з дызайнам, што мы можам проста прачытваць тэкст, мы можам яшчэ спажываць проста якасць гэта дызайна, які ўкладзены зараз амаль што ў кожную рэч. На кожным з вас нейкая вопратка, нейкія тэлефоны, і ва ўсім гэтым ёсць дызайн. І вось разумець дызайн і быць такімі падрыхтаванымі спажыўцамі, мне здаецца, што гэта вельмі важна. Бо дызайн, як іншае мастацтва, а дызайн перадусім, не існуе без замоўцаў. Дызайн ў гэтым сэнсе вельмі набліжаны да палітыкі, дызайн гэта мастацтва мажліва. Што з аўтарам у дызайнера заўсёды выступае той чалавек, які заказвае гэты прадукт. Дык вось, каб гэтыя людзі былі падрыхтаваны, я прапаную гэты курс. Я думаю, што будзе цікава на гэтым курсе. Там будуць таксама практычныя заняткі. Зноў-такі, я паўтаруся, што я не змагу зрабіць дызайнераў, але там будуць практычныя заняткі, якія мы самі з вамі выберем з прапанаваных тэмаў. І я думаю, што гэта будуць такія вельмі карысныя нейкія веды, якія можна будзе ўжываць штодня ў паўсядзённым жыцці і ў працы прафесійнай, любой. В принципе, все.